Дякую за питання. Коли говорить про взаємодіяння на різних узровнях, то тут найперше можна звернути увагу на працю нашого факультету у плані профорієнтаційної діяльності, яка особливо виявила себе в останні 5 років, коли по сутності у нас була традиція школи юних, школи молодого журналіста і інше, але останні 5 років ми працюємо, це наш волонтерський проєкт, поспіховий проєкт, і наше взаємодіяння, воно виявляється, коли говорить про творчі колективи, не тільки ось на сьогодні було вище сказано ось палацом дітей і молоді, де сьогодні дякую запрошені, присутнічі, це гонорово і важно, і відказно, але це і взаємодіяння з самими різними структурами, тому що за останні роки до нас зверталися, я навіть сьогодні не можу тут перелічити, це вельми довгий спис, хто, откуль і у який час. Потому что это и районные центры, это и минские школы, и это школы профильные минские, это, коли згадувати, і Копи, і Люба, і самые різні, і палаці дітей і молоді, те ж саме до нас Барановичі, які на основі письма офіційного, і до нас приїжджають кожну третю суботу на нашу школу юних. Це те ж саме Вітебськ, який активно працює, палац дітей і молоді в цьому речищі, і перший, до речі, не мінські структури з нами запрацювали, а некоторі на нас вийшли. І саме активне поступлення на сьогодні, коли говорить, і виник дає, це якраз таки Вітебщина дає. І не Мінськ кадри журналістські, а регіони, і це треба позначити. Іменно це з творчими, ось навіть палац дітей і молоді республіканські, так само ми з ними працюємо. Це конкурси, які вони проводять і запрошують нас у журі. Але вельми вибітний наш проєкт, який вже дуже так само, шмат году, особливо останні роки, активно ми працюємо, це ви ведаєте Зубронком. І ось ми навіть там, як ви ще говорили про талановитих, де вони? Талановитих треба справді, вони є, і ми по всій республіці, це справді відмінність нашої країни, у таких дітей шмат. А ось вилучити, зауважити, запросити, убачити, створити умови, це наша праця з вами огромна. Тому якраз Зубронок, незалежно, ми завжди зимою, у час якраз такі зміни, яка присвячена журналістиці, ми виїжджаємо, я створюю команду студентів, волонтерів, які на протягу 3 тижнів працюють з ними, і ось там творчість розвивається, і ми виїжджаємо так само з майстер-класами, працюємо у журі, і це дає своє наступство. Кожен год випускники або удільники різних змін до нас, зубронковці, поступають. Приїжджаєш у Сумську, я свій семінар, наприклад, зустріча з Сумським регіоном, там третє більше дітей, які ведаються, кидаються, обійматися і вітатися. Ведається, це вельми важливо. Тому ось творчий посил, творча наша праця журналістська, це творча праця. Тому і совість працюється самими різними структурами. А що тичиться ось вище, як вибирати і кого вибирати, и мы говорили про метовое навчание, по-русски целевое. В этом году на журфак из двух таких самый великий набор был метовых абитуриентов, 12 человек мы взяли. А як отбирается? Это из двух таких, из Минска, из регионов. Яны приходят до нас в школу юных, представники Белградокомпании, Минск новины, Тюменская правда, холдинга самые різні, проводять майстер-класи, зустрічі і проводять анкетування, вибирають попередньо, а після на базі своїх структур проводять конкурси. І таким чином потенційно вони відбирають собі будущих восьмитових абітурієнтів. Вельми вдячна Глеба якраз таки працювати з нами, розвивати творчість і взаємодію. Тому сьогодні перелічити повторяю вельми складно, тому що правда ця праця вельми широка і охоплює нашу країну, всі її регіони. Дякую. Якраз методичних матеріалів, це, я думаю, для всіх колеги болюче питання. Тому що у кого-то сайт розпрацьований, викладаємо. Коли говорить про нас, про факультет журналістики,
то, адпаведна, мы працуем, нашы выкладчыкі, у навуковым плане, вучэбна-метадычным, у повязі з часам, за патрабаваннямі, з тымі профілямі, якія развіваюцца на нашым факультэце. І на сёння, калі вось пра нашы працы, і пераважна нашы выданні, пераважна, практычна ўсе на сёння, мае ў прыватнасці, якія выходзяць, яны ўсе ў электронным выглядзе. Сёння у нас друкаваных носьбітаў практычна няма, і вы ведаеце чаму. І у нас ёсць магчымасць доступу ў электронную бібліятэку БДУ, дзе мы свае працы выкладваем. І калі гаварыць пра дапамогу, то, напрыклад, лічбавая журналістыка, ці тэхналогіі стварэння медыятэкста, ці фотожурналістыка, ці вось апошнія нашы выданні, ці праца тэлевізійнага журналіста і шэраг іншых публікацый, якія ў нас адлюстраваны ў прыватнасці штогадовай канферэнцыі на факультэце журналістыкі. Але вось гэтыя нашы дапаможнікі, нашы манаграфіі да доктарскіх і кандыдацкіх дысертацый, паўтаруся, па згодзе са сваімі калегамі я магу зрабіць цэлы блок і для вас выслаць. Што тычыцца вось на это выкарыстання, я думаю, што якраз такі тыя пэўныя фрагменты, аспекты, кожны нешта для сябе можна знайсці. Канешне, ёсць для студэнтаў, больш складаны ўзровень, але кожны для сябе, вось я па назве нават, я думаю, для сябе вызначаеце, можете знайсці для сваіх заняткаў. Акрамя таго, што метадычныя распрацоўкі у нас вельмі укаранёна практыка майстар-класа, у нас укаранёна практыка экскурсій, сустрэч. У нас, я не ведаю, больш за 1000 штогода бывае і школьнікаў, і удзельнікаў розных алімпіяд, і самых розных наведвальнікі, і разам з сваімі педагогамі да нас прыходзяць на факультэт журналістыкі з усіх куткоў Беларусі. Таму, калі ласка, можете прыходзіць, заяўляць да нас на майстар-класы, на вось такія дыалогавыя пляцоўкі мы можам ствараць, нашы матэрыялы, і зноў-такі электронныя, да, спасылку вышлі, можете карыстацца. А што тычыцца нашай перспектывы, распрацоўкі далейшай, у меня ёсць пэўныя ідэі, я б хацела з Надзеяй Міхайлаўнай персанальна абмеркаваць, і, магчыма, на пляцоўцы факультэта журналістыкі мы будзем наша пагадненне заключаць, магчыма, на пляцоўцы вашага палаца. Але тое, што ў нас ужо задзел ёсць працы, і я думаю, што ў нас павінна гэта атрымацца. А вось у працяг гэтага я яшчэ дадам, магчыма, будзе, можа, не будзе пытання, вось чаму сёння сабраліся, стварэнне медыа-цэнтраў і так далей. Раскрыў тайну, а можа быць і не тайну, гэта я не хаваю нічога, там, што мы вышэйшая адукацыя адкрыта, мы хочам чым больш, каб да нас паступалі матываваныя, актыўныя, не толькі на журфак, а ў цэлым БДУ. І вось адна са школ, даруйце, не назову нумар, звярнулася да нас, трошкі апярэдзіўшы вось нашу сустрэчу, гэты семінар тыднёвы ў палацы, звярнуліся з просьбай падрыхтаваць праграму якраз працы вучэбнага медыа-цэнтру ў школе. Гэта на падставе дагавору падраду, які будзе заключаны. Так, адпаведна, пэўныя асобы будуць працаваць, ужо працуюць, і мы плануем напрыканцы кастрычніка падрыхтаваць, абмеркаваць у ўзроўні факультэта журналістыкі, найперш у сваёй камандзе, вось валанцёрская, якая гэтым займаецца, ішэм яе, а пасля, і зноў-такі з Надзеяй Міхайлаўнай абмеркуем. І, магчыма, вось падобны семінар, але не такой ужо камерны, але ў аўдыторыі інтэнсіўна правядзем і з вамі папрацуем. Я спадзяюся, што гэтая праграма якраз таки вам дапаможа ў вашай дзейнасці. Так што мы трошкі апярэджваем нават некаторыя моманты, якія там сёння тут у гэтай аўдыторыі сабралі. Дзякую. Усе, хто займаецца, я займаюся ўжо амаль 20 гадоў дадатковай адукацыяй. Пачынала з дадатковай адукацыі дарослых, гэта больш за 10 гадоў кіравала з факультэтам, які гэтым займаўся, зараз займаюся дзецьмі, моладзі, гэта таксама не выпадкова. І я цудоўна разумею, як гэта рабіць, у сэнсе, як гэта няпроста, і як гэта складана, як гэта адказна накіраваць як і сталага чалавека, так асабліва маладога. І ведаеце, ваша самая вялікая і заслуга наша, што мы сапраўды іх фарміруем, мы іх накіроўваем. Каму яшчэ такое дадзенае шчасце? Накіроўваць, фарміраваць вось асобу сапраўды беларускага грамадзяніна. І гэта, я кажу, той бонус, які мы атрымліваем. Разам з тым,
Вось хацелася б сказаць, я цалкам падтрымліваю, канешне, тое, што тычыцца вось прапісаць, улічыць тыя заслугі, тое зроблена, дадатковая адукацыя, потому што дзеці некаторыя і па 10 гадоў, і па 7, і па 8 займаюцца, і з дзяцінства пачынаюць займацца, і гэта вельмі важна. Але як для нас, для факультэта журналістыкі, гэта, па-першае, мэтавае накіраванне і паступленне, калі здалі не 2 экзамены ўнутраныя, а 1. І менавіта гэта партфоліо, якое укладваецца, я ўжо вышэй гаварыла, усе напрацоўкі абітурыента. І гэта вялікі плюс. І ў свой час мы гаварылі творчыя факультэты, творчыя спецыяльнасці. І вось тое, чым вы займаецеся ўсе, і мы разам, гэта сапраўды творчасць, яны павінны ісці па асобнай, як кажуць, лініі, потому што творчых людзей трэба развіваць, трэба стымуляваць. І таму давайте аб'ядноўваць нашы намаганні на сумесную працу, на вынік, плёну вам, поспехаў. І маем магчымасць запрасіць, калі ласка, да нас на факультэт журналістыкі, у Беларускі дзяржаўны універсітэт, у нашы школы юных, да нас на экскурсіі, калі ласка, мы будзем рады. Вось 18 кастрычніка у нас першае заняткі ў гэтым сезоне чарговым у школе юных. Калі ласка, далучайся да нас, далучайце вашых выхаванцаў, самі мы вас будзем рады бачыць і сустракаць на нашым факультэце і ў акадэміі. Поспехаў вам і нам усім у агульніцтве.